Хвала Христу! Прывітанне ўсім на чарговых нашых разважаннях па Евангелію ад Матвея. Сёння з вами хочу ўзяць одну вельмі каротенькую прыпаведь, которую кажа Христос, такую мімалётную, але чамусьці мне хочется больш паразважаць пра яе. Гэта з Нагорнай пропаведзі, чарговы эпізод. 6 раздел, верши 19-21. «Не збірайце сабе скарбаў на зямлі, дзе моль і ржа знішчаюць, і дзе злодзеі падкопваюць і крадуць. Збірайце сабе скарбы ў небе, дзе ні моль, ні ржа не знішчаюць, і дзе злодзеі не падкопваюць і не крадуць. Бо дзе скарб твой, там будзе і сэрца тваё». Каментаваць да этой прыпавесці ў прынцыпе няма чаго. І каментароў вялікіх няма, тут все проста, ясна. І так яно ёсць, што якраз такі гэтая яснасць і пужае. Такая прастата евангельская. Адзін з нейкіх там даследчыкаў Бібліі пісаў пра гэтыя словы. Да каго яны адносяцца? Задаваў пытанне. Яны адносяцца да фарысеяў. Таму што перад гэтым мы чуем, як Христос вучыць: не будьце як фарысеі, не маліцеся так, як яны, не маліцеся так, як пагане, не пасціцеся так, як фарысеі, не шукайце праведнасці такой, як шукаюць фарысеі, не давайце міластыню, як фарысеі, не трубіце перад сабою, і так далей. Мы это з вами ўжо все разбіралі. І далей працягвае гэты аўтар, і падобна. Христос кажа фарысеям, бо яны срэбраналюбныя, бо яны шукаюць выгады, і ён кажа ім: не збірайце сабе скарбаў. Дык вось цікава, чым мяне ўразіў гэты каментар, што гэтая тэма багаццяў і скарбаў, яна настолькі нязручная нам, што адразу, як правіла, нам хочацца сказаць, што гэта мяне не датычыць. Гэта датычыць іншых. А я, Христос сказаў, і ўсё. Дык вось, канешне ж, меркаванне, што Христос гэта кажа пра фарысеяў, абсалютна неправільнае. Перш за ўсё таму, што Евангелие ад Матвея, мы пра гэта ўжо з вами казалі, гэта рэдакцыя. Вялікая верагоднасць, што Христос не казаў гэта ў адным месцы і не казаў гэта ў адзін момант. Гэта рэдакцыя, якую запісаў евангеліст Матвей. Таму такія высновы, што гэта пра фарысеяў, адназначна нельга рабіць. Я б сказаў бы нават, калі і з папярэднімі тэкстамі гэтая прыпавесць маленькая, яна і звязаная, то хіба што скарэй нават з малітвай «Ойчэ наш». Мы яе ўжо разбіралі, дзе Христос кажа: «Хлеба нашага насущного», я вам тлумачыў, чаму гэтае слово важнае, на сённяшні дзень дай. Як бы Господь нас заахвочвае вучыцца жыць адным днём, верыць Яму, давяраць Яму. Это шалёна складана. Шалёна складана. І ў гэтай просьбе вось дай нам на сённяшні дзень, тады становіцца зразумелым, што не збірайце сабе скарбаў на будучыню, не інвестуйце, таму што можа прыйсці злодзей, можа прыйсці моль, можа прыйсці ржа. І чытаючы гэты каментар гэтага даследчыка, я зразумеў сапраўды, якая непростая тэма багаццяў. І таму з вами хачу сёння на гэтую тэму паразважаць. У кантэксце «Благаслаўлёныя убогія духам» ці проста убогія мы разважалі пра карысць нейкай там такой недастаткаў, которые прыходзяць нам у жыццё, нейкіх абмежаванняў. А сёння хачу акцэнтаваць на тэму багаццяў. Першае, хіба што хацелася б сказаць, гэта для таго, каб зразумець гэтую тэму, трэба сказаць сабе, што Пісанне датычыць перш за ўсё мяне самога.
Калі ёсць такая спакуса ў вас, вот, што я чытаю Пісанне, каб некаму нешта паказаць, а вот добра было б іншым данесці, а вот это вот Христос сказаў пра вот такіх вот людзей, ну, я думаю, это вялікая спакуса. Пісанне перш за ўсё датычыць мяне самога. У большай, у меншай ступені. І таму вельмі праіў бы я вот разважаць пра гэтую прытчу, прыпавесць, не з такой думкай, што это пра некага. Ці фарысеі, ці не фарысеі. А задаць сабе пытанне, ці гэтая тэма не датычыць мяне. Хаця б у нейкай там ступені. Так бы праіў, ну, з такім падыходам падысці да этой тэмы. Ну і цяпер давайте спрабуем максімальна неяк так спакойна, разважліва, вот, мне. Што мне Гасподь праз гэтае слово, магчыма, хоча сказаць. Многія разважаюць, пра якія аб'ёмы багацця ідзе размова. Адразу вот нам хочацца вот, аб'ёмы, дзе яны. Вот внедорожник купіць, это ўжо багацце ці не? Ці ездзіць на ржавых жигулях? Это, вось пра гэта Христос кажа ці не? Нам вот хочацца звярнуць увагу на гэтыя аб'ёмы. У самім багацці, у самім, няма ніякага зла. І думаю, што з Пісання нельга выцягнуць такіх інфармацый, што багацце это нейкае зло. Заўсёды было поўна розных сектантаў, таких крайних, которые лічылі, што вот матэрыя гэта зло. У розныя часы такіх людзей было. У сярэднявеччы былі, ў нашыя часы ёсць. Раней было, што плоть чалавечая, сексуальнасць, матэрыяльны быт, што гэта нейкае зло. Такіх крайних хворых поглядаў заўсёды было. Я думаю, што Пісанне нідзе пра это не гаворыць. Багацце, дабрабыт само па сабе не з'яўляецца злом, але дабрабыт і багацце нясе за сабой цэлы комплекс розных тэмаў. Я спрабаваў іх назваць. Якія тэмы за дабрабытам крыюцца. Першае – гэта страх, што я магу страціць, і нам хочацца захаваць. Памятаеце прыпавесць, дзе Христос кажа пра чалавека, у якога ўрадзіла поле, ураджай. І ён пачынае думаць вельмі практычна, што мне рабіць, каб не знікла дабро. І ён пачынае хвалявацца. Ён паступае вельмі лагічна. Так будзе паступаць кожны з нас, я думаю, я таксама. Каб дабро не змарнавалася. Якія амбары пабудаваць, у які банк укласці, у якую валюту перавесці, каб дабро не змарнавалася. І ў гэтай прыпавесці Христос такога чалавека называе глупым. І ён кажа, што глупча, сёння ноччу прыйдуць за табой, каму ты ўсё гэта дасі. Вот цікавы момант, да, што тое, што мы называем адэкватным спосабам мышлення, але за гэтым адэкватным спосабам мышлення што ідзе? Страх, неспакой. Я праз гэта многа праходзіў, думаю, многія з вас. Калі ты думаеш, вот пачынаеш думаць, каб не змарнаваць, і ты непакоішся. І это цэлымі днямі можа цянуцца, да, вот это хваляванне. І, Христос, это тэма, которая ідзе за багаццямі, это такі груз непросты. Вот это про тое, што не багацце зло, а якія тэмы за ім усплываюць. Вот першая тэма, якая ўсплывае, гэта неспакой і страх. Другая тэма, якая ўсплывае, гэта канфлікты паміж людзьмі. Калі не ведаеш, пра што ідзе размова, часам мы кажам, размова ідзе пра грошы. Гэта частыя гісторыі. Чалавек памірае, я такога бачыў вельмі шмат. З'яўляецца пытанне спадчыны, дома, на каго перапісаць і так далей. Тут жа ж родзічы з'яўляюцца, которых не было дзесяткі гадоў, хоць і паўвека. Гэта поўна такіх гісторый. І людзі часам так паміж сабой пажруцца, вот менавіта за нейкія дробязі часам, то нават невялікую маёмасць, да, вот эта вот тэма, яна тут жа ўзнікае, да. Як памятаеце, у Евангеліі прыгожы такі момант ёсць, калі прыходзіць чалавек і кажа: «Господи, скажы, каб брат падзяліўся са мною маёмасцю». Заўважце, што Христос нават не ўлез у гэтую тэму.
Што Христос адказаў? Ён сказаў: хто мяне паставіў суддзёю паміж вамі? Хаця, здаецца, несправядлівасць. Я не ведаю, якая там прычына, чаму брат не хацеў дзяліцца маёмасцю. У людзей поўна такіх пытанняў. Яны прыходзяць і задаюць пытанне: параіце, што рабіць? Як разабрацца? Я памятаю, як да мяне падышла даўно яшчэ адна хорошая Божая жанчынка, і таксама там нейкія перадзелы ўзніклі, нехта памёр, ці нейкая спадчына, і вось гэтыя матывы ўзніклі. І да мяне з пытаннем: а што рабіць, а як разруліць, а там ужо суды. Яшчэ чалавек не расказаў мне ўсяго, у мяне ўжо галава пухла ад усіх гэтых тэмаў. Я помню, слухаю, і хочацца чалавеку памагчы, і хочацца спачуваць, і нешта параіць. Я так у сэрцу змаліўся: Господі, што мне рабіць з гэтым усім? І я ўзгадаў вось этот урывак Святога Пісання, дзе Христос кажа: хто мяне паставіў суддзёй паміж вамі? І я так памаліўся, яна мне ўсё расказвала, я памаліўся, паглядзеў на яе і сказаў: ведаеш, у Евангеліі ёсць вот такая вот гісторыя. Я думаў, яна разлуецца на мяне, што яна вот з парадай прыйшла, а я вот так вот сказаў, нічога яснага. А яна падзякавала мне і не задала больш ніякіх пытанняў. Для мяне это такі знак быў Божы, усё адно як вот Слово Божие загасіла ўсю сітуацыю. Это другі момант. Вот тэма, якая ўзнікае вакол багаццяў, гэта канфлікты паміж людзьмі. Канфлікты даводзяць да зайздрасці. У Бібліі поўна гэтых тэмаў. Багацце таксама правакуе зайздрасць. Да войнаў, само сабой, даводзіць. Вельмі часта войны – это толькі такая ідэалогія, што ў імя нечага. Найчасцей аснова войнаў – это ўсё-такі дабрабыт матэрыяльны, той ці іншы. Так што гэта другая тэма, канфлікты. Трэцяя тэма. Што правакуюць багацце? Духоўную слепату. Людзі слепнуць. Я такіх гісторый бачу шмат. Дзіву даешся. Багатыя людзі, напрыклад, не здольныя ўбачыць абяздоленых вакол сябе вельмі часта. Яны так прывыкаюць да камфорта. Я ведаў людзей, которые не ведалі, як у Беларусі пражыць там за $1000 у месяц. І казалі, это нереально, выжыць там за 2, за 3, за 5 тысяч $, это немагчыма выжыць. І людзі нават, не бачылі, што нехта за 200 прабуе выжыць $. Вось этот камфорт, ён даводзіць да таго, што ты пачынаеш слепнуць. Даруйце зноў за майго любімага узгаданага Толкіна, але ў ягоным творы вось гэтая тэма называецца «Драконій недуг». Вельмі класныя матывы, вельмі класныя пасылы, вобразы, дзе над золатам, над скарбам гномаў сядзіць дракон, і ідзе разважанне пра тое, што тут нейкія чары. Што людзі там недзе жывуць, асобна гномы ўжо не пануюць, дракон над усім пануе, і лепш сюды не ўмешвацца. І кожны, хто прабаваў сюды залазіць, там гномы такія будуць, там кароль гномаў, ён проста як адурманены. Ён проста як зачараваны, ён не ацэньвае сітуацыі. Як сёння як золата тут жа засляпіла яму вочы. Вельмі класна гэтыя матывы гучаць. Это называецца «Драконій недуг». Эта тэма багацця. Людзі так становяцца сляпымі, не бачаць нейкіх элементарных рэчаў. Часам я здзіўляўся, ведаючы гісторыі, і вядомыя, праз інтэрнэт і нейкіх там жывых людзей. І ты думаеш, насколькі такая слепата, што людзі не могуць спыніцца. Здаецца, у цябе ўжо ёсць нейкі дабрабыт. Сапраўды, нават па-евангельску, як у этой прытчы. Адпачывай. Весяліся, душа, адпачывай. Хаця бы гэта. Людзі не могуць спыніцца. Гэтыя скандалы з вядомымі футбалістамі, як яны гэтыя грошы, без падаткаў, праз афшоры прабуюць вывесці. Памятаю, не мог зразумець. Я думаю, у цябе столькі грошай. Ты можаш заплаціць гэтыя падаткі. Чалавек, што ты яшчэ камбінуеш? І чалавек слепнець.
Ён не бачыць гэтага. Ён не можа спыніцца, яму надо больш. У яго хваляванне, яму трэба ўкладвацца. Ён не можа спыніцца на заваёваным, яму трэба заваёўваць яшчэ больш, яшчэ знішчаць больш сваіх канкурэнтаў. Ён не можа спыніцца. Да, вось такая духоўная, д'ябальская слепата, сказаў бы нават так. Чацвёрты вобраз, што ідзе за багаццем, гэта такі дзіўны груз, як баласт. Это знакамітая гісторыя з багатым хлопцам, который прыходзіць да Хрыста і кажа: «Я гатовы за табой ісці». Да, вот. І Христос яму кажа: «Прадай усё, што маеш, раздай бедным». І ён не здольны гэтага зрабіць. Вот этот груз тут же яго пацянуў. Ён залежны, ён прывязаны, ён не можа ісці за Христом. Хаця этот чалавек можа і не благі. Ён не можа ісці за Христом. Ён на кручку сядзіць вось гэтага груза. Гэта тыя вобразы, которые я сабе назбіраў, магчыма, іх больш. Таму, бачыце, это я ўсё ў тым напрамку, каб паказаць, што дабрабыт і багацце не яно ёсць злом. Не трэба вясціся на гэтыя сектанцкія погляды. Але дабрабыт і багацце правакуе існаванне паралельных тэмаў. Іх даволі шмат. Я толькі 4 выбраў, я думаю, іх больш будзе. І людзі не спраўляюцца з гэтымі тэмамі. І таму эта тэма непростая. Таму той хрысціянин, который думае, што это так нічога благога ў гэтым няма, это той, хто не пазнаў жыцця духоўнага. Ён не разумее, што это сліз тонкі лёд на самой справе. Я бачыў шмат ксяндзоў маіх знаёмых, бачыў законнікаў таксама, я бачу, як людзі слепнуць. Не бачачы праблем у гэтай тэме. Да гэтага даводзяць багацці. Этот все-таки Толкин, конечно, гений, этот драконий недуг. Дракон — это образ дьявола. Неяк так. Якая навука Бога на ўсю гэтую тэму? Пара пунктаў. Першае мы з вами ўжо прахадзілі. Шчаслівыя убогія альбо убогія духам. Не буду паўтарацца, бо іх ёсць царства Божие. Тогда мінулыя тэмы былі. Христос кажа, што гэта благаслаўлёныя людзі. Другі пункт. Вядомая гісторыя, як Христос пасля размовы з багатым гэтым хлопцам, который не мог за ім пайсці, кажа гэтую фразу: «Як цяжка багатаму ўвайсці ў царства Божие». Мне б хацелася тым наіўным хрысціянам, которые думаюць, што тут няма праблемы, мне б хацелася, каб сур'ёз пачулі гэтую фразу, которую сказаў Христос. Апостолы жахнуліся ад гэтай фразы. Як цяжка багатаму ўвайсці ў царства Божие. І пан Езус не жартуе. Это сур'ёзная рэч. Это сур'ёзная рэч вам, мне. Да, вяртаюся до таго, што кожны з нас павінен пачуць это. Трэцяя рэч. Сказаў бы так, што Бог у старым запавеце і новы запавет будзе працягваць, апостальскі касцёл старажытны будзе гэта працягваць. Бог выхоўвае свой народ, так это сфармулірую, дзесяцінай. 10-ю частку, у старым запавеце это быў закон, нікога гэта не абмінала. 10-ю частку сваіх доходаў ты павінен аддаць. Каб таксама ў гэтым дасведчыць провіду Божага. І цікава, што калі мы думаем практычна, то есть на што аддаць? На ўтрыманне святыні, на ўтрыманне гэтага племені левітаў, которые служылі пры святыні, святароў. Можна сказаць, это людзі плацілі 10-ю частку, а яны з гэтага служылі, утрымліваліся, жылі. Але паводле старога запавету служыцелі культу з тых доходаў, которые ад людзей атрымліваюць, то есть з гэтай дзесяціны, яны таксама павінны былі скласці сваю дзесяціну. Таксама такі момент быў. То есть Бог выхоўвае, каб кожны вучыўся яму давяраць.
каб кожны ад сябе 10-ую частку аддаваў. Ну, это з эпізодаў навукі Божай. Некалі мяне здзіўляла такі добра нам вядомы эпізод здзіўляў, калі Езус сядзіць з вучнямі і бачыў, як кідалі людзі грошы ў скарбонку, і ён убачыў, як укінула убогая ўдава. І Христос кажа словы, што яна ўкінула найбольш, а яна ўкінула лепту, ці нейкі там грош. Што мяне здзівіла? Калі б я быў на месцы Хрыста, я не ведаю. Я ў такіх выпадках, у падобных, калі людзі бачу старэнькія нейкія жанчынкі, там нейкія апошнія грошы дастаюць, там гэтыя капейкі лічаць, да, мне хочацца сказаць, не трэба, слухайце, памалюся і так нічога не давайце, бо шкада чалавека. Там, бачна, што бедны чалавек, да, што там сам ледзь-ледзь, да, шкада чалавека. А Христос не спыніў гэтую убогую ўдаву. Чаму? Таму што это была ёйная ахвяра. І ў гэтым быў сэнс. Я б ужо думаў, як яе спыніць. З нейкай дабрыні чалавечай, да, гуманізма, а Христос не спыняў. Мяне это некалі вельмі ўразіла. Таму што яна рабіла нешта вельмі важнае, духоўна важнае. І гэта больш важнейшае, чым проста такая чалавечая дабрыня. Яшчэ эпізод. Вядомыя словы апостола Паўла, дзе ён кажа, што па-руску гучыць так: «Ибо корень всех зол – сребролюбие». Это зноў жа у кантэксце, калі мы думаем, што багацце – это, так сабе. Это фарысеям, это для іх этая тэма, для нас не. І Павел кажа: корень всех зол есть сребролюбие. Першы ліст да Тимофея, 6 раздзел, верш 9-10. Зараз адчыню. А тыя, хто хоча ўзбагаціцца, трапляюць у спакусу і пастку, у шматлікія неразумныя і шкодныя пажадлівасці, якія патапляюць людзей у згубе і пагібелі, бо корань усялякага зла – гэта любоў да грошай. Рускі пераклад кажа: корень всех зол есть сребролюбие, у пагоні за якімі некаторыя адступіліся ад веры і аддалі сябе шматлікім пакутам. Бачыце, Павел так багата, апостол Павел апісвае, да, як шмат нараджаецца вакол багацця. Гэта шкодныя пажадлівасці, похаці, якія топяць людзей, людзі становяцца неразумнымі, ідуць на згубу, на пагібель, людзі гоняцца, у выніку адступаюць ад веры і аддаюць сябе шматлікім пакутам. Это ўсё наступствы. Ці трэба это шугацца? Слухайце, каб не ўпадаць у крайнасці. Мы здольны ўпадаць у крайнасці. Ці трэба гэтага шугацца? Лепш нічога не мець, жыць як бамжы, да, і ўсё, і тады ўжо ў нас пік праведнасці. Думаю, што не пра гэта ідзе размова, а пра тое, што чалавек веруючы, ён павінен навучыцца чуваць, бодрстваваць. Павінен ведаць, што тэма багацця непростая. Не будзеш чуваць, ты можаш патануць. Вот мой пасыл. І думаю, што Святое Пісанне нас гэтаму вучыць. Некалькі чарговы пункт, да, там я разбіраў, што Христос, што Біблія, што Бог кажа пра багацце. Цяпер некалькі рэчаў з жыцця, такога ўжо практычнага. 90-е годы, калі адкрываліся касцёлы, і падтрымка была заходніх католікаў, арганізацый, супольнасцяў, немцаў, там і Карітас, і астальныя, амаль што ўсюды ў нас былі гуманітаркі. І людзей было поўна. Пачуў нават некалі такое назву трагічнае, такі гумар, называлі гуманітарныя хрысціяне. Гэта тыя, которые круціліся каля святыняў, каля касцёлаў, таму што бачылі ў гэтым нейкую выгаду. Вопратка, грошы, выезды ў Польшу, выезды ў Італію і так далей, і так далей.
выключэнне, хто там застаўся пры Господі, сапраўды Бога пазналі. Вось. І гэтыя цэлыя натоўпы, як з'явіліся, так і зніклі. Па меры таго, як знікала гуманітарка. І гэта было не толькі ў нас. Вось гэта вобраз 90-х гадоў, думаю, што многія з вас разумеюць, пра што я кажу. Гэта было не толькі ў касцёле, гэта было ў многіх пратэстанцкіх цэрквах. Баптісты мне некалі распавядалі, што ў іх такая тэндэнцыя была, не ведаю, ці ёсць, што агромная маса людзей выязджала ў Амерыку. Што многія нават прыхадзілі ў баптысцкую царкву да баптістаў для таго, каб пасля прабіць сабе хады ў Амерыку. Яны цянулі адзін аднаго, і ведаю многія такія гісторыі. Ну, гэта той самы матыў нейкай там гуманітарнасці такой. Так званыя гуманітарныя хрысціяне. У поўнаевангельскіх цэрквах гэта адна з плыняў пратэстантызма, такая харызматычная плынь. Асаблівы націск у многіх цэрквах кладзецца на фінансавы дабрабыт. Цікава мне было пачуць некалі, што многія пяцідзясятнікі, хаця здаецца, што это падобныя плыні пратэстантызму, поўнаевангельскія цэрквы, пяцідзясятнікі, там звязаныя з Духам Святым, служэнне, харызматы і так далей. Але многія пяцідзясятнікі лічаць гэта ерасю. Вось гэтыя погляды пра дабрабыт, пра ўспех, пра тое, што калі ты з Богам, то Бог там бізнес там, да. Многія, мне это радавала, што многія пяцідзясятнікі даволі цвяроза на гэта глядзелі, лічылі, што это хворыя, што гэта не так. Але поўнаевангельскія цэрквы гэта таксама назіраў, вядомыя многія лідары, там амерыканскія, яны гэтым пазаражаліся. І цяжка было нават на это ўсё глядзець, слухаць. Піраміды фінансавыя былі, пагарэлі некаторыя з гэтымі пірамідамі. Людзі расчараваныя, там, поўна ўсяго, пра што вот это праходзілі. Я памятаю, як я быў на Ўкраіне, яшчэ там даўно, і ў Кіеве пратэстанцкая кнігарня была, і там цэлая рубрыка была. Вот заходзіш, сцелажы такія, і там рубрыка была, чакайце, як яна называлася? Или успех в Боге, или добробыт, карацей. Да, вот. То есть бизнес по-христиански, да, процветание, вот, благополучие, да, вот такая вот вся тематика. Я здивлялся, это полно было, это десятки, может, нават сотни книг на эту тему. У одной з таких церкваў некалі пастор, это вялікая царква, спецыяльна не называю яе, можа нехта з вас там ведае эту гісторыю. Вялікая, агромная царква, это тысячы людзей. І вельмі вядомы пастор, такі лічыцца харызмат з такіх лідараў. Яму на нейкі юбілей падарылі новы Крайслер, крутую машыну з салона. І калі журналіст задаў пытанне, а вы не лічыце, што это неяк, можа нават трошку не по-божаму, вот такія вот падарункі, ці пастару ездзіць на такой машыне, на новым Крайслеры з салона. На тыя годы это ўвогуле было нешта. На што ён сказаў: не, нормально. Няхай усе бачаць, які Бог мой вялікі, і як Бог мяне любіць. Гэтым, я б сказаў бы так, што вось гэтым дабрабытам вось гэтыя поўнаевангельскія цэрквы, на жаль, многія заразіліся. Па мне, гэта, канешне, хворыя. Нешта ёсць у тым таксама, што краіны паўночныя, скандынаўскія, которые ў большасці пратэстанцкія, што яны больш багатыя. Некалі чуў такую версію, што гэта таксама трошку звязана з тым. Канешне, яны багатыя эканамічна, там і гэтыя рэсурсы ў зямлі і так далей, але таксама, што менавіта пратэстанцкія краіны паўплывала на тое, што яны багатыя. Канешне, у нас, у католікаў, там крайне зусім іншыя. Нічога не мець, і вот это для нас ужо ўвогуле лічыцца ідэал. Піхні, павалюся, цярпі, так трэба, и так далее, будь бомжом, вот это вот юродиво называется, прославление вот такой вот никчемности. Это у нас іншая крайность, это хворые,
Да, то есть я абсолютно в этом напрамку не иду, абсолютно. Лічу это хворое, патологичное, вот это вот все. Я памятаю, як аднойчы такі хороший католік подзяліўся, сказаў такую фразу, што дзіўна, што ў мяне свой бізнес, як мне сталі ісці нейкія грошы, я зразумеў, што мне нават не па сабе. Таму што мяне так выхоўвалі, што ў мяне не павінна быць ніякіх грошай. Таму што вот, ну, адно як цябе выхоўваюць быць бомжом, у которого нічога ў гэтым жыцці і так не атрымоўваецца. Вот это вот у нас другая крайнасць. Я абсолютно не за гэтым іду, да, абсолютно, але ўсё-таки вот поўнаевангельскія іх у іншы бок занясло. Ну, это я так, пра жыццё, трошку такія рэчы практычныя. Якія, ну, я перажываў навукі на гэтую тэму, чым хачу падзяліцца, якія высновы навучыўся трошку рабіць, хоць трошку в этой тэме багацця, чаму я навучыўся. Першая рэч, калі прыходзяць грошы, па рознай прычыне, дзе яны там з'явяцца, ці людзі ахвяравалі, ці, ну, як-кольвіч яны прыйдуць. Першае, што мы павінны задаць пытанне, задаць іх Господу, навошта мне прыйшлі гэтыя грошы, што ты, Господі, хочаш, каб я з імі зрабіў. І не чакайце, што Бог вам дасць там откровение, Духам Святым, вось пазнанне. Я не пра містыку. Я пра тое, што хаця бы ў веры, ў сур'ёз, задайце гэтае пытанне, загрузіцеся, маліцеся, хадзіце з гэтым пытаннем. Вот, да, прыйдзецца па-чалавечы рашаць, але задавайце пытанне Богу. Што мне з гэтымі грашмі рабіць? Вось я зразумеў, это моя першая навука. Трошку я так, ну, дзіўна, трагікамічна падышоў да гэтай навукі. Я быў першыя годы святарства, і нейкую там большую суму мне там людзі ахвяравалі. Калі не памыляюся, это было каля $2000. У мяне ніколі такіх грошаў не было. На той час это сапраўды яшчэ так, ну, намного больш значыла нешта. І я не задаў сабе вось гэтага фундаментальнага пытання. Навошта мне далі гэтыя грошы? Чамусьці мне здавалася, што это мне, я імі скарыстаюся, як я хачу, вот у мяне нават другіх думак не было. Недоўга у мяне гэтыя грошы пабылі, таму што я разбіўся на машыне, это называлася аперацыя «Первый снег», хоць там, можа, і не хутка там ехаў, але зачапіў абочыну, машыну там развярнула, крутнула, вылеціў, перакульнуўся, пабілася, трэба было рабіць жасцяныя работы, і ўсе мае грошы цюцелька ў цюцельку, я ж здзіўляўся, на буксіры завезлі машыну ў Ліду, і ўсе мае грошы гэтыя пайшлі на рамонт машыны. Вот. Нічога лішняга, нічога не засталося, да, нічога дадаваць не трэба было. І тады я першую зрабіў выснову, што я зрабіў фундаментальную памылку, я не задаў пытання Богу, навошта мне гэтыя грошы прыйшлі, іх трэба было выкінуць. Мне нічога не сталася. У той аварыі многія казалі, вы не сядзеце за руль, там адразу да ўрачоў, неўролагі даследавалі. Я нават спужацца не паспеў, хаця аварыя даволі страшная была, спужацца нават не паспеў, са мной было ўсё нармальна. Ну, там, канешне, у крыві, там все это ясно, да? Але такіх наступстваў нічога не было. Это моя першая навука, задаваць Богу пытанне, калі ты мне даеш грошы, дзеля чаго? Яны не мае на самой справе. Я думаю, што такое пытанне, канешне ж, не толькі ксёндз павінен задаваць. Любы веруючы, который под Господом ходзіць. Другая моя навука ці выснова даволі практычная, банальная. Я навучыўся, слава Богу, я навучыўся не аж так трасціся за грошы, каб лётаць па ўсім горадзе, шукаючы самыя танныя кошты. Калі я вёў рамонты ў Воршы, то на пачатку, можа, першы год ці два, калі яшчэ такія інтэнсіўныя рамонты былі, я сапраўды мог, я здзіўляўся. Я мог паўдня альбо цэлы дзень аб'язджаць усе павільёны, кіоскі, крамы, каб толькі знайсці самае-самае таннае месца, дзе можна купіць тавар. Як правіла, у кожнай краме ёсць розныя нацэнкі. Нешта ты танна купіш тут, затое даражэй будзе нешта іншае. І так з многімі крамамі.
Дык вось я лётаў па ўсіх гэтых крамах, шукаючы самыя танныя самарэзы, цвікі, розныя мяшкі, цэмент, смесі і так далей. Я мучыўся гэтым, я быў замучаны. Вот, цэлы дзень адыходзіць, ты ўвесь час вот так вот у дарозе, пасля валюту мяняць, аблётваў усе гэтыя банкі, шукаючы найменшыя курсы. Я ведаў, калі біржа таргоў пачынаецца, валютная біржа, калі новыя курсы, калі выстаўляюць у якіх абменніках, да. Ці я многа на гэтым эканоміў? Канешне ж, нейкія грошы эканоміў, да, але сколькі на гэта ішло нерву, часаў, сілаў. І ў канцы канцоў я навучыўся прасцей трошку на гэтыя рэчы глядзець. Што з таго, што ты купіш даражэй? Ну да, на нешта не хопіць грошай. Ну не хопіць, не хопіць. Калі Божая справа, прыйдуць яны пасля. То есть не заганяйся аж так гэтымі справамі. Не перажывай ты за гэта аж так. Ну не зрабіў, нічого страшного. І я сапраўды навучыўся прасцей глядзець. І скончыў я гэтыя рамонты, і не адны рамонты так рабіў. Ну вот это была моя такая нейкая навука. Это я памятаю, мой знаёмы святар, сябра, некалі казаў, што ёсць такая катэгорыя людзей, которые, каб знайсці агуркі на 1 рубль таннейшыя, аблётаюць увесь Мінск, у выніку аддаўшы на маршруткі на аўтобусы 10 рублей. Вот я скорей з такой катэгорыі людзей быў, што мне вот хацелася вот так вот усё аблётаць. Слава Богу, ад гэтага неяк там аздаравіўся. Канешне ж, звяртаю увагу на кошты. Канешне ж, звяртаю увагу на курсы валютаў, гляну, нешта праверу збольшага, да. Але вось няма вось этой панікі, гэтага лётання такога, так, абы вот найлепш сабе зрабіць. Ну, я з гэтага здараўляўся. Наступны, чаму мяне жыццё ці Гасподь навучыў. Дазволіў сабе дапамагаць людзям і праігрываць. Розныя людзі на гарызонце з'яўляюцца, патрабуючыя, которые просяць у цябе нечага. Конечно, мне заўсёды здавалася, што вот, калі на 100% правераная гісторыя, да, вот, ты укладваешся ў чалавека, табе это неяк вернецца. Я супакоіўся, што ёсць такія гісторыі, дзе ты укладваешся і табе не вернецца. Можа, таму, што людзі цябе надурылі ці дураць. Можа, таму, што яны не могуць табе вярнуць. І я супакоіўся з гэтым. Вот это вот моя такая асабістая навука, да, што не заўсёды табе павінна вярнуцца. Часам трэба проста ў людзей улажыцца, вот, і ўсё. І з аднаго боку, канешне, ну, найти недзе трэба эту залатую сярэдзіну. Я не наіўны, як бы стараюся, каб не дурылі мяне, так вот, не выкідваць грошы там налево-направо, тым больш, што, ну, яны і праўда не твае, яны ад Господа. Але я перастаў за гэта хвалявацца і баяцца, што вот, яны могуць не вярнуцца. Ты памагаеш, ты благаслаўляеш людзей, і табе можа гэта не акупіцца. Это нормально. Цяпер я думаю пра прыпавесць, пра добрага самараніна. Вось гэты чалавек, самаранін, як ён даў грошы, дапамог, не ведаючы, што гэта за абяздолены, да, вот, вернецца, не вернецца, аплаціцца. Думаю, это здоровая схема. По-божаму здоровая схема. Наступны момант, чаму я навучыўся. Дазволіць сабе інвеставаць у людзей. Гэта значыць не толькі тыя, которые патрабуюць і просяць, а проста інвеставаць, нават з добрай волі, прапанаваць некаму нешта, да, ў нейкую справу, таму паехаць на нейкія служэнні, которые табе ніколі не плацяцца, заінвеставаць у моладзь, которые, ну, не зарабляюць грошы, не могуць вярнуць. Ну, я зразумеў, што это нармальная рэч. Вот так вот, не толькі патрабуючым, а вот просто інвеставаць. Ну, гэта нейкі мінімум навукі. Адразу скажу, што жыць сённяшнім днём не магу сказаць, што я навучыўся. Вот як у малітве «Ойче наш», хлеба наша насущного для нашего существования на сёння дай. Вот не могу сказаць, што я гэтым прынцыпам, да, ўсё-таки недзе там з перспектывай, но вот гэтаму яшчэ не навучыўся. Ну, таму гэта нейкі мінімум,
чаму Гасподь у адносінах да дабрабыту мяне неяк там трошку навучыў. І апошняе на гэтую тэму. Чаму вучыць Езус? Сканчваецца наша прыпавесць словамі «Бо дзе скарб твой, там будзе і сэрца тваё». Езус кажа, збірайце скарбы не на зямлі, дзе злодзеі, моль і так далей, але збірайце скарбы ў небе. Вось націск на гэта. Што такое скарбы на зямлі? Я б глянуў бы трошку шырэй. Гэта не толькі грошы, гэта знешнее. Гэта таксама нашыя касцёлы, это нашыя структуры, парафіі, дыяцэзіі, законы, можа быць, да. А што такое скарбы ў небе? Гэта тое, што небачнае, што ты прыдбаў. Для мяне самым вялікім скарбам хіба што ёсць тое, што ты вучышся любіць людзей, ты вучышся рызыкаваць, інвеставаць у людзей, недзе там ахвярнасць сваю праяўляць, ты гэтаму вучышся, ты з гэтым не нараджаешся. Вот это вот, як па мне, это скарб, это нешта набытае, гэта ёсць цнота, добродетель нейкая, которой ты вучышся. Ты вучышся верыць, рызыкаваць у імя Божие. Ты вучышся траціць свой час. Вот я трачу з вами час, вывучаючы пісанне, капаючыся, записваючы тыя ролікі. Гэта страта часу па-чалавечы. У духоўным плане, спадзяюся, што это скарб у небе. Ты траціш час на малітву, на адносіны з Господам, хаця твоё жыццё, магчыма, не наладзіцца. Вот так вот па-чалавечы. Вот для мяне скарб у небе, што Христос кажа, да, вот здабывайце скарбы ў небе, гэта нешта унутры мяне. Гэта небачны духоўны мір. Гэта адносіны з Господам. Гэта здольнасць любіць і верыць. Да. А скарбы на зямлі это матэрыяльныя. Это не толькі багацце. Это может быть таксама вот знешнія структуры хрысціянства. Сцены, традыцыі. Не ведаю, што там яшчэ. Інвеставаць у адносіны з людзьмі, інвеставаць у адносіны перш за ўсё з Господам. Аукаецца мне, канешне, націск на самую вялікую запаведь. Полюбі Господа Бога твайго ўсім сэрцам, разумам, душою, бліжняга, як самого сябе. Вот это вот, у гэтым бы напрамку думаў, вот тут ёсць скарбы ў небе. Пахвалёны Езус Христос.